Хайді, дзяўчынка Альпаў. Здалеку чую гук яго, ну а воблачкі чаму? Бо чакаюць позірку майго. Ах, раскажы мне, дзядуля, ах, раскажы мне, дзядуля, раскажыце мне гідрыкі і хвойкі гор. Новы дом. Каб хадзіць у дзёрфлі і рамантаваць дом, дзядуля скончыў жніво раней, чым звычайна. Трэба было справіцца да прыходу зімы. Ён спускаўся з гары кожны дзень. Вяскоўцы з цікаўнасцю назіралі ды абмяркоўвалі прыходы дзядулі. Гледзячы на яго стараннасць ды упартасць, людзі разумелі, гэта ўсё з любові да Хайді. Яны радаваліся таму, што дзядзька вернецца ў вёску. Размовы пра яго хадзілі ўсю восень. А пакуль дзядуля быў у вёсцы ды прыводзіў новы дом у парадак, Хайді прыглядала за казлянём, гатавала вячэру ды ўсяляк працавала дома. За справамі праляцела кароткая восень, і пачалася зіма. Горы накрыў бялюткі першы снег. Хайді з дзядулем адправіліся ў новы дом. Хайді доўга развітвалася з горнай хацінкай. Разам з дзядулем яна крок за крокам спускалася з гары. Ім дапамагаў Пітер. Дзядуля, пачакай крыху. Хачу прывітацца з бабуляй, добра? Добра, але хутка. Ага. Бабуля, Хайді прыйшла! О, сапраўды? Вітаю! Мы перабіраемся ў вёску. Будзем жыць там усю зіму. Вось як! Хіба не цудоўна, Хайді, ты зможаш хадзіць у школу. А яшчэ ў вёсцы значна лягчэй перазімаваць, чым у хацінцы пасярод гор. Так, з вёскі я таксама буду прыходзіць і чытаць кнігу. Абавязкова.
Дзякуй табе. Мне пора, бабуля. У цябе, пэўна, шмат рэчаў. Пітер, дапамажы Хайдзі. Ужо дапамагаю. Ходім. Глядзіце там. Прывітанне дзядзьку. Як добра, што дзядзька вяртаецца ў вёску. Так, вельмі добра. Я рада, што яны спусціліся. Дзяўчынка выглядае здаровай. Гэта наш дом? Гэта ён, дзядуля? Ён, як ты здагадалася? Ты ж сам казаў, што ён вялізны і напалову развалены. Ха-ха-ха-ха-ха. Слушна. Мілка, пабеглі. Ён, праўда, моцна пашкоджаны. Ха-ха-ха-ха. Здзівілася? Ну, заходь, паглядзі. Файны дом. Гей, Пітер, дапамажы мне. Іду. О, тут будуць жыць козы? Гэта ваш новы дом? Пачакайце. Якая вялікая кухня! А дзе мой пакой? Дзе ж ён можа быць? А пашукай. Які прасторны! Звонку разваліна, а ўсярэдзіне прыгожа. Вось гэта камін! А гэта мой ложак? Тут будзе мой пакой? Так, праўда, дзядуля? Калі будзеш далёка ад каміна, змерзнеш. Цудоўна! Дзякуй, дзядуля! Я не чакала, што дом будзе такі прыгожы. Ясна. Рады, што спадабалася. Пітер, гэта мой пакой! Прыгожа, скажы? Я і не уяўляў, што тут такі вялікія пакоі. Ніколі не заходзіў у гэты дом. Мясцовыя кажуць, што тут жывуць прывіды. Прывіды? Тады хадзім іх шукаць. Ага. А гэта твой пакой, дзядуля? Так, мой. Напэўна, тут калісьці былі дзверы. Хайдзі! Хайдзі! Напужала, што ты робіш? Ну, гэта ўсё ж дом з прывідамі. Няма, даху няма. Дзядуля, дзядуля! Чаго? Такі дзіўны дом, тут даху няма. Ой, як цёпла. Нарэшце ў гэтым доме можна жыць. Так, а яшчэ ён вялікі і прыгожы. Праўда, Пітер? Так, вельмі. Зможам шмат гуляць у хованкі. Будзе весела. Ну, адсвяткуем пераезд. Накрыем стол. Ура! Пітер таксама дапамог. Так,
Пітер дуже нам допомог. Повечеряй з нами. О, можна? Дякую, дядька. Ось так. Снег пайшоў. Мне пора додому. Было вельмі смачна. Дякую, дядька. На здароўе. Ідзі асцярожна. Завтра я пойду у школу. Ты таксама там будешь? Ну, можа быць. Толькі не заўтра. Глядзі, які снег. И что? Я не хаджу ў школу, калі ідзе снег. Складана з гары спускацца. Але я магу прыйсці сюды. Пагуляем з табой. Коли сюды прыйдзеш, то и у школу можешь прийти. О! Ха-ха-ха! Пітер, няма больш адгаворак, каб не вучыцца. Ходим разом. Одной мне будет сумно. Я нікога не ведаю у школе. Калі атрымаецца, прыйду. Не-не, пообяцай, что обовязково прыйдешь. Гляди, склади руки вось так. Ну, повторяй за мной. Я обяцаю, а як не стрымаю, то крапивою рот свой напхаю. Покажи долоней. Ура, ты зрабіў гэта! Ты павінен стрымаць слова. Нельга так рабіць, Хайдзі! Ха-ха-ха! Ты прайграў, Пітер. Давядзецца ісці ў школу, а цяпер вяртайся, ўжо цёмна. Ну что, прыйдзеш? Ладно, прыйду. Я так рада. Да пабачэння, генерал. Накінь у дарогу. Дзякуй, дядька. Буду чакаць у школе. Ага, я прыйду. Мы ж пераехалі ў новы дом. Успомнила, сёння мне ў школу. Снег яшчэ ідзе. Пітер, ты прыйдзеш? Трэба ісці. Што такое, Пітер? Пабягу ў школу. Ого, вось гэта нечаканка. Але яшчэ рана. На, раптам дзе затрымаюся. Хачу прыйсці першы. А калі не прыйду, давядзецца напхаць рот крапівой. Крапівой? Што за дзіва сёння адбылося? Упершыню Пітер сам вырашыў пайсці ў школу. Мама! Шапку! Яшчэ шалік! Там холадна! Ну вось, так спяшаўся, што пра ўсё забыў. Я пайшоў! Снег перастаў! Напэўна, я самы першы.
Відаць, зарана. Ну што за ліха? Што мне рабіць? Цётачка, што здарылася? О, Пітер, пашчасціла. Спадар Свіндл так спяшаўся, што я не паспела даць яму торбу. Спадар Свіндл? Так, мой сваяк. Ён пайшоў на Майнфільдскі вакзал, а ў торбе важныя рэчы. Збегаеш, аддасі яму. Але, калі пабягу, то спазнюся ў школу. Ды не, ён толькі што пайшоў. Ты хутка дагоніш, паспяшайся. Я не ведаю, як ён выглядае. Вялікі такі чалавек і ўвесь час пацее, ты пазнаеш. Дужа прашу. Не так гэта проста. Гэта не табе няпроста, а мне. Спадар Свіндл вельмі шчодры. Ён табе аддзячыць. Што, праўда? Бяжы ўжо хутчэй. Але... Ладно, пабягу. Дзякуй табе. Нікога не бачу. Блін, казала, толькі пайшоў. Я сёння першы. Добрый день! Что такое? Хайди, дядькова внучка. Добрый день! Добрый день. Хайди пришла. Что, правда, Хайди? Будешь вучиться з нами? Так, учора мы спусціліся з гары. А я ведаў. Бачыў, як вы з дядькам і Пітарам перавозілі рэчы. У гэтай сукенцы ты ўжо ніяк гарадская дзяўчынка. Саступі. Гэта яе месца. А, вось як, прабач. А ў якім ты класе? Не ведаю. Я першы раз у школе. Што? Ты нават у Франкфурце ў школу не хадзіла. Не ходила. Значыць, ты ў першым класе. А дзе мне сесці? Адкуль мне ведаць? Сядай на Пітарава месца, ён жа твой сябар. Ён сядзіць тут. Але тады Пітару не будзе дзе сесці. Нічога, сёння вялікі снег. Пітар прыйдзе ў школу, калі снег пачне раставаць. А да той пары ён заўсёды прагульвае. Не, сёння Пітар прыйдзе. Ён мне паабяцаў. Што? Праўда, думаеш, прыйдзе? Прыйдзе. Ён мне слова даў. Ну, прыйдзе, дык прыйдзе. Не крычы так. О, бачу з намі Хайді. Ад сёння Хайді будзе вучыцца з намі. Давайце будзем сябраваць ёй, калі згодныя падыміць рукі. Так! Малайцы, Хайді, сядай за парту. Я не маю месца. Вось як. Тады пакуль сядзі на месцы Пітара. Але калі Пітар прыйдзе? Што? Не, упэўнены, сёння яго не будзе. Ён прыйдзе сёння. Цішыня. Ну, пакуль не прыйшоў, пасядзі там. Добра. Пітар, што з табой здарылася? А, ўсё ж спазніўся. Каб гэтую торбу. Малец, торба! Дзякуй, дзякуй, вялікі. Дзякуй, цяпер мне не трэба вяртацца ў вёску, ты дужа дапамог. Малы, ты столькі бег, згаладнеў, напэўна. Каб аддзячыць, я пачастую цябе ў Майнфільдзе. Але тады я не траплю ў школу. Ха-ха-ха. Нічога, калі раз прапусціш. Я хадзіў у школу разы 2-3 на год.
Мне правда трэба. Хадзем. Першы урок скончаны. Гей, а Пітер так і не прыйшоў. Але ж будуць яшчэ урокі. Пітер ніколі не трымае свайго слова. Гэта няпраўда. Ён прыйдзе. Пайду пагляджу. Ды што з ёй? Ну, Пітер, ты мне абяцаў. Калі не прыйдзеш, я сама напхаю табе рот крапівой. Трэба спяшацца, бо зусім не паспею ў школу. Да нічога там важнага сёння не будзе. А тут у цябе смачны пачастунак. Гэта таксама еш, хлопча, не стрымлівайся. Спадар, мне трэба бегчы. Надта хвалююся, што есці не магу. О, што такое? Учора я абяцаў Хайдзі прыйсці ў школу. Хайдзі? Не ведаю такую, прабач. Але, здаецца, ты добра пад'еў. Вось. Гэта табе. Ну, бяжы тады і перадавай вітанні Хайдзі. Ага, дзякуй! Зразумела? Падлічыце, як я паказаў. Так! Пітер, табе настолькі не падабаецца школа? Хайдзі? Што з табой? Хвалюйся ў свой першы дзень? Не. Пітер! Пітер! Што з табой, Пітер? Я бег усю дарогу з Майнфільда. І жывот забалеў. Як ты? Але навошта ты быў у Майнфільдзе? О, Пітер вярнуўся. Ну што, торбу перадаў? Што з табой? Ён прабег усю дарогу з Майнфільда. О, так шмат бег. Прабач. Ты ў парадку? Што здарылася, цётачка? Ну, ранкам я ўбачыла Пітера і папрасіла яго аднесці торбу чалавеку, які пайшоў на вакзал. Пітер! Я так рада! Значыць, ты стрымаў сваё слова! Вы памыляліся! Казалі, што Пітер не прыйдзе! Цяпер жуйце крапіву! Я думаю, што жывот у Пітера разбалеўся, бо ён баяўся пхаць у рот крапіву. Зусім не! Снег павольна падаў, засыпаючы наваколле. А ў новым доме было цёпла ды утульна. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Лявону Спірыдонаву, Валерыю Мяцельскаму, Сергею Еніну, сям'і Анфімавых, Мацею Маланцы-Ялінева Яйковым, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Яўгену Барановскаму і ўсім фундатарам за падтрымку. Глядзі, як дзіця мальгавачка бяжыць, пара казалянятак жвава скача ўслед. Над галовамі сонца свае промні лье. Калі раптам пачуеш малых ножак тупаць, што блізіцца, адсунься і сачы. Глядзі, да цябе мальгавачка бяжыць. Ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла.
ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.